Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук. І сённяшні дзень сумеснага нашага праекту Еўрарады і Е-прамовы мы пачынаем з размовы з акадэмічным дырэктарам Беларускага інстытута стратэгічных даследаванняў Пятром Рудкоўскім. Добрый дзень, спадар Пётр. Добрый день. Нагодай для нашай сённяшняй размовы стала тое, што от акурат менавіта сёння 1 ліпеня вы запускаеце свой новы відэапраект пра крытычнае мысленне. Будете вучыць беларусаў крытычнаму мысленню. Больш падрабязна пра гэты ваш праект мы пагаворым, можа быць, крыху пазней, а зараз скарыстаемся, можа быць, хаця пачнем з крытычнага мыслення. Скажите, спадар Пётр, за той год рэпрэсій, за той год назірання за тым, што адбываецца ў краіне, за год жыцця інагда не па законам, беларусы не навучыліся крытычнаму мысленню? Беларусы вельмі добра крытычна мысляць, і гэта адзін з фактараў, который прывёў да такой беспрэцэдэнтнай дэмакратычнай мабілізацыі. Тут большая праблема з крытычным мысленнем сярод элітаў. Поэтому гэты проект ён мае на мэце і адукацыйную місію, але таксама і місію грамадска-мабілізацыйную. Это значит звярнуць увагу на одну са сфераў, которая з боку дзяржавы ў Беларусі вельмі моцна ідэалагізаваная. Гэта сфера перапрацоўкі інфармацыі і пра грамадска-палітычную сітуацыю, і пра тое, што адбываецца ў глобальнай палітыцы, і пра бізнес, і пра многія іншыя рэчы. Але яна вельмі моцна ідэалагізавана, і проста адным з такіх спосабаў звярнуць увагу на тое, што ёсць вельмі сур'ёзная сучасная 21 стагоддзя альтэрнатыва ў выглядзе крытычнага мыслення, рацыянальнай перапрацоўкі інфармацыі, а не дзяржаўная ідэалогія. Гэта таксама адзін з такіх кампанентаў вось гэтага праекта. Але цікава, што вы сказалі, выдзелілі менавіта эліту, што калі браць беларускае грамадства, то менавіта у эліты, па вашых словах, праблемы з крытычным мысленнем. Ёсць такі індекс, который складаецца в рамках проекта Variety of Democracy, называется делиберативная демократия, делиберативный компонент громадско-політичного життя. И он аккурат тычется передусім, наколькі вось гэты делиберативный, это значит абмеркавальный процесс, это значит дискуссия, абмеркаванне, прыманне и слуханне аргументов на конт прыняцця дзяржаўных рашэнняў адбываецца у самых розных краінах, там хіба болей за 150 краінаў ацэньваецца ў гэтым плане, у тым ліку і Беларусь. Беларусь, спадарства, знаходзіцца на апошнім месцы у 2020 годзе разам з Турцыяй, на апошнім месцы у плане делиберативного компоненту громадско-політичного життя. 14 пунктов спасярод 100 Беларусь атрымала, і зрэшты ў папярэднія гады. Нават раней было і менш пунктов. Карацей кажучы, апошняе месца ў Еўропе разам з Турцыяй, але нават у афрыканскіх краінах вельмі складана знайсці краіну, дзе эліты, дзяржаўныя эліты яшчэ больш грэбуюць рацыянальнай дыскусіяй у публічнай прасторы. Гэта вельмі сур'ёзная праблема з сучаснай беларускай дзяржаўнай сістэмай. Що ж таки вы тады, атрымліваецца, зрабілі удакладненне, а размова ідзе не пра эліты беларускія ўвогуле, а пра дзяржаўныя эліты. У іх, у дзяржаўных эліт, менавіта ў іх праблема з крытычным мысленнем. Так, конечно. Ну, справа не ў тым, што ёсць нейкая там прорва паміж тым, што дзеецца ў дзяржаўным сектары і пазадзяржаўным, усё ж такі мы застаемся адным грамадствам. Тым не менш, тое, што мы бачылі ў мінулым годзе, вось гэтая беспрэцэдэнтная дэмакратычная мабілізацыя, таксама здольнасць людзей супрацьстаяць прапагандзе, дзяржаўнай прапагандзе, но она паказвае, што даволі высокі ўзровень крытычнага мыслення сярод насельніцтва. Тым не менш, гэта надалей трэба стымуляваць, і трэба уручыць людзям больш такія канкрэтныя інструменты для рацыянальнай перапрацоўкі інфармацыі. Так, на інтуітыўным узроўні, сілай таго, што агульны адукацыйны ўзровень беларускага грамадства даволі высокі. Канешне, гэтае крытычнае мысленне, яно натуральным чынам прысутнічае.
Вось, бо шэраг такіх лагічных пераўтварэнняў нам даюцца прыродай альбо Богам. Вось, тым не менш, патрэбны таксама нейкія пэўныя такія вось больш удакладненыя інструментары па перапрацоўцы інфармацыі. Гэта таксама будзе такім важным, можа быць, такім невялічкім, але таксама унёскам у агульную справу з нашага боку. Як по мне, то любая праца, а тым больш праца на нейкіх кіруючых пасадах, яна просто павінна быць чалавек на ёй з крытычным мысленнем. Але зараз мы апынуліся ў такой сітуацыі, калі на дзяржаўных пасадах, ввогуле дзяржаўнымі нейкімі там служачымі чыноўнікамі могуць заставацца толькі тыя, у каго акурат такі крытычнага мыслення 0, зато лояльнасці 100%. У такім выпадку да каго вы звяртаеце? Вы хочаце нейкім чынам прабіцца праз гэтыя 100% лояльнасці і падвысіць крытычнае мысленне? Мы гэта называем інвестыцыяй у новую Беларусь. Это значыць, мы тут заходзім з таго, што трансфармацыя яна адбудзецца раней ці пазней. Хацелася б, каб гэта было раней, тым не менш, гэта адбудзецца ўсё ж такі. І вельмі важна у першую чаргу унутры грамадства узмацняць гэты кампанент крытычнага мыслення, альбо тое, што я такім назваў доўгім словам, выбачаюся за яго, дэлібератыўны кампанент дэмакратыі, гэта вельмі важна будзе у будучым, у новай Беларусі. І, канешне, зноў жа тут вярнуся да таго, што грамадства і эліты, якія б яны не былі, гэта не ёсць ізаляваныя адно ад другога. Адно на другое ўздзейнічае і тыя настроі, альбо тыя таксама навыкі, которые прысутнічаюць у адной сферы, таксама і ўплываюць на сферу іншую. То бок ёсць, я лічу, што гэта будзе таксама апасробкаваны ўплыў і на дзеючыя, і на цяперашнія эліты, дзяржаўныя эліты. Вось, канешне, вы тут звярнулі увагу на тое, што адбываецца вось стаўка на лаяльнасць і, скажам, дэпрафесіяналізацыя дзяржаўных элітаў. Гэта в нейкай ступені непазбежна у ситуациях, у аўтарытарных сістэмах, которые переживают сур'ёзны крызіс. У Саддама Хусейна, напрыканцы 90-х гадоў уже просто, сістэма была выхалашчаная з прафесіяналаў, не было з кім просто там раіцца, уже просто поступление информации на верхі, яно фильтровалася шмат разоў і просто рэжым існаваў у сітуацыі неадэкватнай інфармацыі. Гэта праблема многіх, большасці аўтарытарных сістэм. Поэтому Беларусь таксама гэта перажывае цяпер у сэнь Беларусі, сэнь беларускі рэжым. Вось. Тым не менш, ёсць гэты патэнцыял у грамадстве і на яго ў першую чаргу трэба рабіць стаўку. Ну што ж, я з цікавасцю пагляджу, прынамсі, першы ваш сённяшні выпуск праекту, відэапраекту па крытычнаму мысленню, каб скласці ўражанне, але калі далей развіваць тэму, я зачапіўся за вашыя словы пра уздзеянне адной часткі грамадства на іншую, так ці інакш. І вось, калі казаць ужо так эмацыйна, год адна частка беларускага грамадства стогне і пакутуе ад рэпрэсій, якія на яе скідывае другая частка грамадства. І от як гэтая незадаволенасць той сітуацыі, у якой апынулася першая частка грамадства, уплывае на другую, на вот гэтую дзяржаўную частку грамадства, на ваш погляд? Гэта тэма ўжо, которая выходзіць тут за межы, гэта справы ідэі крытычнага мыслення, але калі ўжо спрабаваць гэта неяк пракаментаваць, уздзейнічае тут асаблівага ўздзеяння цяпер няма. Ёсць сітуацыя такога тотальнага застрашання. Гэта тычыцца і грамадства, шырокага грамадства, асабліва вось пратэснай ці такой каляпратэснай яе часткі, і таксама значнай ступені номенклатуры, которая становится закладником этой системы. Многим из них это совершенно некомфортная ситуация. Але просто нема выйсця, значит, там паціху сысці з сістэмы, гэта адразу пытанне, чым заняцца і так далей. Калі гэта зрабіць громко, значит, далучыцца там да пратэснага руху, там з'ехаць за мяжу, гэта страшэнна вельмі сур'ёзныя рызыкі тут.
Ну, любая аўтарытарная сістэма, асабліва тады, калі хістаецца, то стварае, ну, максімалізуе просто рызыкі для тых, которые знаходзяцца ўнутры сістэмы. Гэта цяпер дзеецца ў Беларусі. Ну, і гэта незадаволенасць, яна просто цяпер існуе, яна і ўнутры грамадства, і наверсе. Вось, но толькі стан незадаволенасці, стан страху. Значит, ну, увогуле страх гэта, скажем так, вельмі дзейсны інструмент, але толькі у кароткачасовай перспектыве. У доўгатэрміновай перспектыве стаўка на страх, она вельмі неперспектыўная. Ну, кожны чалавек, зразумела, хоча вызваліцца з сітуацыі страху. Ну і калі гэта адбудзецца, гэта можа адбыцца некантралявана, вельмі імпульсіўна. Вось, і ну, тут можа гэта здарыцца ў Беларусі. Давайте да іншых тэмаў. Ўсё ж таки цікава ваше меркаванне як эксперта-палітолага. Сітуацыя ўзаемаадносінаў паміж беларускім рэжымам і захадам. Калі асэнсаваць усе тыя падзеі, што адбыліся, там, пачынаючы з санкцый, контрсанкцый, астатніх заяваў, там, апошніх звестак учорашняга дня, нібыта запатрабаваў беларускі рэжым спынення дзейнасці як нямецкага інстытута Гёте, так і польскага інстытута, так вось і іншых нейкіх структураў, дзесьці пацверджаная інфармацыя как інстытутам Гёта, дзесьці не, але тым не менш. Ці можна сказаць, што канчаткова усе масты адносінаў беларускага рэжыма і захада спаленыя, усе форткі магчымасцяў так званыя зачыненыя шчыльна, што больш ужо ўсё, ні адзін камар не праб'ецца? Не, ну так, каб казаць, што ўсё там знішчана, то гэта не выпадае, но нават у такіх жорстка тоталітарных рэжымах нейкія каналы там застаюцца. Вось, ну, тым не менш, ну, конечно, сітуацыя цяпер у Беларусі беспрэцэдэнтна. Гэта і ў плане санкцыяў, і ў плане вось такіх крокаў, як выхад з усходняе партнёрства, бенефіцыярыем якога акурат беларускі рэжым доўгі час з'яўляўся сам, у тым ліку і фінансавым бенефіцыярыем. Вось, поэтому, конечно, тут вельмі шмат чырвоных лініяў перакрочана і шмат мастов паспальвана. Ну, тым не менш, сучасны свет гэта не ёсць свет, там, дзе можна дзе спальваюцца там да нуля усе мосты. Застануцца гэтыя каналы камунікацыі. І ў выпадку нейкіх прыкметаў саступак з боку рэжыма яны паступова будуць аднаўляцца. Ось, ну, тым не менш, тут цяпер з боку беларускага рэжыму, ну, ёсць, альбо інакш, чаго няма акрэсленага плану, няма стратэгіі, як у гэтай сітуацыі у доўгатэрміновай перспектыве выжыць. Ёсць такая расплывістая арыентацыя на Венесуэлу і Сірыю, ну, не дай Бог, значыць, асабліва сірыйскі варыянт, але тым не менш, ну, з іхнага боку, асабліва вось Лукашенка, некаторыя яго там сімпатыкі, прыхільнікі, которые знаходзяцца блізка каля там цэнтру прыняцця рашэнняў, ну, яны вось заходзяць з таго, што проста будуць ствараць праблемы для рэгіёну, для Еўропы, такім чынам зацягваць час, такім чынам, ну, спрабаваць неяк выжыць. Вось, зроблена стаўка на тое, што на дыялог ніякі мы не пойдзем. Вось, ну, і што тут застаецца? Застаецца вось такое і ўнутры краіны просто інтэнсіфікацыя рэпрэсіяў і, ну, такая форма міжнароднага авантурніцтва. Але вось гэтае, ну, міжнароднае авантурніцтва, вось гэты найперш складнік, гэтыя пастаянныя раскруткі нейкага такога адносінаў з захадам, да чаго яны могуць прывесці па выніку? Ну, немагчыма ж бясконца нейкія правакацыі устраиваць боку захаду і захаду рэагаваць, ўсё там, ну, санкцыі па выніку скончацца, ці скончацца тыя нейкія суб'екты, у дачыненні да якіх гэтыя санкцыі накладаць. Вот і што далей? Ну, тут рэжым, відаць, хоча неяк, значит, разлічвае на тое, што будзе так, як у Венесуэле, у сэнсе, што пры такой грамадскай апазіцыі ў стасунку да ўлады і
полной изоляции все ж таки удается выжить. Ну, там, так само и российская допомога, российская там солидарность здаецца. Есть, ну, певная розница, довольно серьезная розница, что в Венесуэле элиты больше незалежные от громадства, в том плане, что есть нафтовые ресурсы. Вось, у Беларусі гэтага няма, стаўка на тое, што з Расіі гэта будзе паступаць таксама такая віламі па вадзе пісаная, што яна дасць магчымасць вось аўтаномна ад грамадства існаваць, ну і існаваць добра, ў сэнсе, бо ёсць яшчэ праблема такая, як забяспечваць добры ўзровень і даходны ўзровень для тых сур'ёзных суб'ектаў, тых прыхільнікаў рэжыму, тых магутных там бізнесоўцаў ці там сілавікоў, которые знаходзяцца пры рэжыме. Вось ім патрэбны таксама у тым ліку матэрыяльныя перспектывы. У Венесуэле рэжым у значнай ступені незалежны ад грамадства, таго, наколькі там у эканамічным плане краіна развіваецца. У Беларусі рэжым больш залежны ад грамадства, таго, як наколькі клімат, стваральны клімат існуе у громадстве. От падаткаплацельцаў яны больш залежныя. Дарэчы, вось у нас цікавяцца нашыя гледачы. Галоўнае пытанне: а ці ёсць унутры Беларусі эліты ў прынцыпе? І сапраўды, вось мы кажам, дзяржаўныя эліты, але ці можна нават тых чыноўнікаў, незалежна ад іх узроўня, пры тым, у якім стане яны, як яны там тусуюцца, прызначаюцца, называць нейкімі элітамі? Так, это доброе питание. Ну, чисто такое терминологичное удокладнение. Я тут користаюсь словом элита у значенні тыя, которые маюць уплыў на прыняцце дзяржаўных рашэнняў. То бок не ацэнкава, бо так, ну, вельмі часто гэта гучыць у такім ацэнкавым ключы, гэта значыць тыя інтэлектуальныя эліты, там культурныя эліты, тыя, которые маральныя аўтарытэты і так далее. Не, тут просто, ну так, ужо у паліталогіі павялося, што эліты гэта тыя, которые маюць уплыў, альбо самі прымаюць рашэнні дзяржаўнага ўзроўня, альбо маюць уплыў на прыняцце такіх рашэнняў. Вось, ну, в гэтым плане, конечно, ну, ёсць, ну, там, ну, сам Лукашенко, як бы там, можа, не хацелася нам выкарыстоўваць гэта слово, там, эліта, яна, можа, занадта высакародна гучыць, але так, ну, в гэтым плане, конечно, ёсць. Добра, давайте вернемся до іншых больш таких глобальных і стратэгічных пытанняў. Вы сказали про тое, что ўсё ж таки не канчаткова ўсе магчымасці, усе масты спаленыя, нейкія там такія жэрдачкі яшчэ засталіся, можна нейкія там дыялогі распачаць з тым же самым захадам, але што, на якім узроўні, калі магчымы, пры якіх умовах магчыма распачаты гэты дыялог? Ось мы ўсё разважалі тут з пэўнымі экспертамі, калі ж пачнецца гандаль палітвязнямі. Ось на сёння у нас іх 527, калі за гэты час не змянілася лічба ў большы бок, але гандля не відаць. Тут вырашылі, што гэтым таварам мы не гандлюем, ці там на захадзе ў сэнсе вы сказалі, што больш мы гэта не купляем? Ну, пэўныя ластаўкі з'явіліся ў форме таго, што многіх палітвязняў там настойваюць, запрашаюць, пераконваюць там, ці прымушаюць падпісваць гэтыя лісты памілавання. Гэта, конечно, сам факт такіх вот з'яваў яна яшчэ ні пра што не сведчыць, не значыць, што гэта адбудзецца там у бліжэйшы час, там нейкая амністыя ці памілаванне, не. Хутчэй за ўсё просто рэжым збірае гэтыя паперы для таго, каб у адпаведны момант, ім спадзяецца, што будзе такі адпаведны момант іх выкарыстаць. Ну, тым не менш, гэта пэўная такая ластаўка з'явілася, і тут трэба памятаць, што гэта тычыцца, ну, зноў жа, большасці ці ўсіх аўтарытарных рэжымаў, што там вельмі абмежаваны ресурс таких креативных, инновационных решений. Есть кризисная ситуация там у бизнесе, у какой-нибудь организации, и добрый там кіраўнік, менеджер ведае, что треба менавіта людей с таким креативным, нетиповым, инновационным мышленнем туда запросить, как переодолеть гэты кризис. У выпадку аўтарытарных системаў такое не дзейнічае. Там как раз в неким сенсе оборотная ситуация, что такие ранейшие, такие типовые, которые лічацца, успрымаюцца как проверенные способы, яны
яны просто прымяняюцца. Ну і нешта падобнае і тут, на нейкую інавацыйнасць, крэатыўнасць нібыта там спадзявацца. Ну тое, што раней рабілі і неяк там нібыта спрацоўвала, тое самае рэжым, ну так спадзяецца рабіць і гэтым разам. Раней спрацоўвала вось гэты там гандаль палітвязнямі, ну і цяпер будзем неяк спрабаваць. Але калі гэта зрабіць, як гэта зрабіць, у якой сітуацыі, ну гэта яшчэ пакуль што пад пытаннем. Вось, тым не менш, ну, з боку рэжыма тут, ну, такая вот ставка, ну, застаецца. Захад, ну, канешне, тут Захад не пойдзе на такое вельмі хуткае, радыкальнае паслабленне санкцый, прымірэнне, так як гэта адбылося там пасля 12-го года, так пачынаючы ад 12-го до 14-го года, вось гэта ўжо не тая зусім сітуацыя, но тым не менш, калі ўсё ж такі будуць выразныя жэсты з боку рэжыма, то хаця бы па чыста гуманітарных прычынах, ну, Захад, заходнія краіны, Еўрасаюз будуць даваць нейкія такія сігналы, што, ну, тут нейкі там дыялог, нейкая такая форма прымірэння, нейкая там можа быць перспектыва зняцця тых ці іншых санкцыяў, што магчыма. Вось нешта падобнае ў будучым магчыма, пры ўмове, што не адбудзецца нешта экстраардынарнае. Нешта экстраардынарнае можа адбыцца ў любы момант. Тое, што цяпер адбываецца, што нібыта ўсё зачышчана ў грамадстве, ну, яно было зачышчана і, скажем, у Тунісе у 10-м годзе, у Румынії у 19-м годзе, ой, прабачце, у 89-м годзе, 1989 годзе, тады, калі проста без такая надзвычай моцная, паўсюдная там падтрымка для Чаўшэску, але бачым, што гэта дастаткова нейкаму там, нейкай цаглінцы там адваліцца, і можа гэта проста як эфект даміно спрацаваць. Таму тут такія вот непрадказальныя моманты, яны могуць мець месца. Ну, але калі гэтага не будзе здарацца цягам там года, паўтара года, там 2 гадоў, то проста рэжым хутчэй за ўсё не вытрымае, ну, хіба што змірыцца з нейкай формай анексіі там значит, далучэння да Расійскай Федэрацыі, але наўрад гэта таксама надзвычай кепская перспектыва. Быў страх перад Захадам, але цяпер ўсё больш і больш вяртаецца страх перад Крамлём. Вось. А ён сапраўды вяртаецца, калі глядзець па заявах, там вот Хрэнін, міністр обороны, рассказывае с аднаго боку про тое, што мы тут ледзь не адзіная у свеце дзяржава сапраўды незалежная засталася, а у той же самы час рассказывае про тое, што нам тут з Расіяй трэба яднацца. Сямашка кажа про хуткае падпісанне там усіх дарожных мапаў. Лукашенко не перастае весці перамовы з Пуціным. Пра што дамаўляюцца немагчыма. Вот, але гэтая падтрымка Крамля беларускага рэжыма, яна ж не будзе бескаштоўнай. Чым давядзецца заплаціць? Так, сапраўды гэта пытанне трэба нюансаваць, тому што внутры таких шырока разуметых рэжымных структураў, асабліва сілавых структур, ёсць шчырыя сімпатыкі там Пуціна і далучэння Беларусі да Расіі, так яны ёсць, і скажем, там магчымая там анексія, яны некаторыя з іх, ну, так прывіталі б 2 рукамі. Для самога Лукашэнкі гэта, канешне, самі добра разумеем, па якіх прычынах, гэта надзвычай непажаданая перспектыва, надзвычай кепская перспектыва там становіцца губернатарам там нейкай там рэгіёну Расіі, там таксама гэта яшчэ не факт, што цябе пакінуць на гэтай пасадзе. Вось, ну, гэта абсалютна, гэта супраць Лукашэнкі ідзе, супраць ягонай натуры, не ў меншай ступені, чым нейкі там дыялог з Ціхановскай. Вось. Ну і апрача Лукашэнкі, ну, ёсць шмат іншых, которые ці па ідэйных прычынах, ці па прычынах бізнес-інтарэсаў не будуць жадаць растварыцца ў гэтым расійскім масіве. Вот. А потом ситуация такая неоднозначная. Правда есть то, что внутри режимных структур, силовых структур есть такие шчырыя симпатики, долучання вот такого полного уваходу у склад России. Есть, да. Вот. Но тем не менш, для самой там верхушки, для самого Лукашенки это крайне непожаданная ситуация. Он будет до апошняга не дозволяць гэта.
Вось, але вы згадалі яшчэ вот гэты рытарычны аспект бок там заявы Хрэніна, там Сямашкі. Вось, ну так, тут таксама разлік ідзе на тое, што ну, Захад будзе баяцца. Зноў жа так, памятаючы, што ніякай там крэатыўнасці не выпадае там чакаць ад гэтага рэжыму. Ну, але тое, што з чым яны раней выйгрывалі, ну, што так больш-менш на іх думку спрацоўвала, гэта пастаянныя такія намёкі на тое, што Расія там анексуе, там цалкам Беларусь увойдзе там у арбіту ўплываў Расіі там уже на 100% і так далей, ну і што гэта будзе там дэмабілізаваць Захад, дэмабілізаваць апазіцыю, там будзе кампраметаваць іх, што яны нібыта будуць адчуваць себе вінаватымі вось у тым, што тут Расія ўзмацняе ціск, але каб была б нейкая такая палітыка, там установка на там уваход у склад Расіі, там ці такую суперцесную там і інтэграцыю, не, гэта кепска, непрыемная перспектыва для Лукашэнкі. Ну, я вам скажу, найперш, это непрыемная перспектыва для беларусаў, якія ўсё ж таки апошнім годам, асабліва значная колькасць беларусаў усвядоміла ну, как бы каштоўнасць суверэнітэту і незалежнасці краіны. Але тым не менш, вось ужо колькі часу адбываецца гэты, ну так бы мовіць, беларускі канфлікт, Захад што можа робіць, хтосьці задаволены ўзроўнем зробленага, хтосьці не, але тым не менш, калі гэта будзе далей працягвацца, ну ад любога пытання ёсць пэўная стомленасць. Ну вот надарыцца такая стомленасць ад беларускага пытання на Захадзе, і скажуць яны ўрэшце, дзеля того, каб быў спакой у рэгіёне, хай Москва вырашыць гэтае пытанне нарэшце. Ай, ладно. Мы тут, конечно, падтрымліваем незалежнасць Беларусі, але рэгіянальная бяспека, яна больш каштоўная. Ці магчыма такое развіццё падзеяў? Ну так, каб так цалкам там аддаць Беларусь в арбіту там Расіі, то гэта не. Хутчэй я бы чакаў большай мабілізацыі еўрапейскіх элітаў у выпадку, калі адбудзецца, калі гэта перспектыва стане такой сапраўды рэальнай. Так, каб гэта чыста там збыць. Ну, іншая справа, што так, што ну, заўсёды гэта ёсць узважванне прыярытэтаў, значыць, калі ёсць пагроза для дэмакратыі, правоў чалавека, і, ну, але няма сур'ёзнай там пагрозы для рэгіянальнай бяспекі, ну, то так, тады фокус на правах чалавека, дэмакратыі і так далей. Тым не менш, калі ёсць пагроза грамадзянскай вайны, там, не дай Бог, дестабілізацыі рэгіёна, ну так, тут конечно, ну, будзе перафарматавана палітыка ў стасунку да Беларусі, да рэгіёна. Ну, але тут ну, гэта пакуль што такія даволі гіпатэтычныя сцэнарыі. Ну, гіпатэтычныя згодны, але да ўсяго трэба быць гатовымі. І вы, як акадэмічны дырэктар Інстытута стратэгічных даследаванняў, павінны, як бы мовіць, распрацоўваць некалькі варыянтаў развіцця падзеяў, прычым у далёкай даволі перспектыве. Я яшчэ раз да унутранай нашай грамадскай сітуацыі. Вы узгадалі Туніс, той же самы, дзе вось нечакана, нягледзячы на, здавалася б, татальную зачыстку грамадства, і грамадства прачнулася, людзі выйшлі на вуліцы мільёнамі, гэтак далей. Але ось сёння, калі глядзець на беларускае грамадства, вам не падаецца, што ўсё ж такі ну, зачыстка значная адбылася? Хтосьці па турмах, хтосьці пад тэрмінамі, хтосьці вымушаны быў з'ехаць, хтосьці запалоханы. І ну, калі не казаць ўсё ж такі, што вот загналі пад плінтус, але там ну, даволі сумная такая атмасфера ў грамадстве. Ну, сумная, ну, зразумела, што сумная, балесная, конечно. Вось, ну, апошнім часам вось я заўважаю, што часцей і часцей згадваецца гэты кейс Польшчы 1980-81 гадоў, беспрэцэдэнтная мабілізацыя грамадства, которая, дарэчы, таксама атрымала прыблізна такую ж колькасць пунктаў ад Variety Democracy, што і 2020 года
дэмакратычная мабілізацыя ў Беларусі. Але пасля гэтага адбылося увядзенне ваеннага становішча, которое, дарэчы, у контексте военного становища, то, что так само недавно слухал пана Клысінскага, польского эксперта, звертаю увагу, что оно было больш лагодным, чым цяперашняе без военного становища зачистка поля ў выпадку беларускага рэжыму. Тым не менш, нават пры тым, што рэакцыя на уздым апозіцыі, на гэту прадэмакратычную мабілізацыю была, скажем так, лагаднейшая ў часы Ярузельскага ў камуністычнай Польшчы. Не менш, грамадства ўсё ж такі пацыфікавалася, грамадства сышло на кухні, значыць, просто сышло з грамадскага поля на некалькі гадоў. Канешне, тут здараліся ўвесь час пэўныя такія уздымы, скажем так, з нагоды забойства ксяндза Ежага Папелушка, тады на пахаванне просто сотні тысячаў людзей сабраліся. Так само быў вельмі такі момант мабілізацыі. Тым не менш, гэта ўласціва чалавечай прыродзе, што тады, калі запалохваюць, то ўсё ж такі ёсць сем'і, ёсць пэўныя страхі перад будучыняй, ёсць элементарны інстынкт самазахавання. Але гэта бачым і на прыкладзе Польшчы і на многіх іншых прыкладах. Гэта не працуе ў доўгатэрміновай перспектыве. Пагаршаецца эканамічная сітуацыя, канешне, грамадства церпіць, але таксама няўпэўненасць павялічваецца таксама ў тых, которые атрымаюць уладу. І наконт таго, з чаго мы самі будзем жыць, мы прывыклі на добрым узроўні жыць. А ў самай вярхушкі, у таго самага Лукашэнкі, наколькі гэтая лаяльнасць будзе захоўвацца ў выпадку, калі пагаршэнне сітуацыі будзе працягвацца і не будзе з чаго плаціць там заробкі ці ў канвертах, ці без канвертаў. Зразумела, давайте напрыканцы нашай размовы яшчэ раз вернемся да анансаванай на пачатку нашага стрыма сённяшняга вашага выхаду у эфир, так бы мовіць, з першай лекцыяй пра стратэгічнае мысленне. На колькі часу разлічаная гэтая праграма і да каго у першым, дакладней, што ў першым сваім выпуске сёння 1 ліпеня будете абмяркоўваць? У нас, я тут удакладню не стратэгічнае мысленне, а крытычнае мысленне. І у праграме максімум яна разлічаная на 20 гадоў. Але пачынаць трэба з чагосьці невялікага. І тое невялікае, што мы можам у цяперашняй сітуацыі, у цяперашніх умовах зрабіць, гэта запусціць цыкл відэалекцый. Ни много ни мало. На 2,5 месяцы 10 відэалекцыяў, которые будуць з'яўляцца кожны чацвер, а 19 гадзіне на канале YouTube под назвай Be Critical. Запрашаю. Вы задекладовали, что поглядите, принамсі, першую лекцию. Я запрашаю ваших слухачоў, ваших гледачоў на і першую, не толькі першую лекцию. І гэта будзе шэраг таких практычных заняткаў па перапрацоўцы інфармацыі. Якім чынам адрозніваць факты ад меркаванняў, якім чынам выбудоўваць аргументацыйную стратэгію і іх ацэньваць, таким чынам выкрываць псеўда-аргументацыйныя выказванні, такія і многія іншыя, я думаю, што цікавыя, а перадусім карысныя рэчы будуць у рамках гэтага праекта. Дзе шукаць гэты праект, і гэта ваша асабістая такая ініцыятыва, ці ўсё ж такі з кімсьці ў партнёрстве? Гэта адбываецца ў партнёрстве з прэс-клуб Беларусь і цэнтрам беларускай салідарнасці. Галоўным арганізатарам ці каардынатарам гэтага працэсу з'яўляецца Беларускі інстытут стратэгічных даследаванняў БІС. Але тут таксама мы дуже удзячны нашим партнёрам. Тут таких не асабліва таких спрыяльных умовах апынуліся, калі трэба было хутка знаходзіць і тэхнічныя магчымасці, і парады кансультанта, але тут нашы партнёры вельмі добра дапамаглі, дзякуем вялікі за гэта.
Вось, ну, але, як кажуць, як у такіх добрых кніжках там пішуць, усе заганы і недахопы з'яўляюцца на рахунку аўтара, то бок нашага інстытута, а можа нават лепш персаніфікаваць гэта нам нет. Але будзем выпраўляць, калі будуць нейкія недахопы. Ну што ж, такім чынам яшчэ раз заклікаю ўсіх паглядзець сённяшні першы такі лекцыю Пятра Рудкоўскага, дзе ён будзе вучыць эліты, а мы ж эліты, значыцца нас, крытычнаму мысленню. Ну і дзякуй за вашыя размовы пра сітуацыю ў Беларусі і вакол яе. Пётр Рудкоўскі, Зміцер Лукашук у сумесным праекце Еўрарадыё і Е-прамовы.